У эфіры навіны Віцебскай вобласці, у студыі Наталья Байнарович. Вітаю вас. Реализация 12 инвестиционных проектов, якія прадугледжваюць увод у эксплуатацыю шэрагу аб'ектаў сацыяльна-культурнай і вытворчай інфраструктуры, будзе завершана сёлета. Продолжится будаўніцтва дзіцячага садка ў мікрараёне Белева-2, паліклінікі ў мікрараёне Поўдзень 7А. Реконструкция терапевтычнага корпуса дзіцячай абласной больницы, вуліцы Рашкова і Гагарына, а таксама іншых сацыяльна значных аб'ектаў. Летась у эканоміку Віцебска інвестировано каля 4 трыльёнаў рублёў. Сёлета аб'ём інвестыцый, асноўны капітал павінен скласці 108% да ўзроўню мінулага года. Плануецца прыцягнуць 45 мільёнаў долараў замежных інвестыцый. Першымі ў Беларусі праклалі дарогу інавацыйным методыкам дыягностыкі і лячэння віцебскія анколагі. Сусветнага ўзроўню абсталявання для эндаскапічнага выяўлення ранніх формаў рака дыхальных шляхоў і стрававальнага тракту з'явілася ў Віцебскім абласным анкалагічным дыспансеры. Яно закуплена за кошт бюджэту адпаведна дзяржаўнай комплекснай праграме па прафілактыцы, дыягностыцы і лячэнні анкалагічных захворванняў на 2010-2014 гады. Аб унікальных медыцынскіх гаджетах у матэрыяле Святланы Макаевай. Загадчык эндаскапічнага аддзялення прафесіянал вышэйшага класу Александр Шкудноў дэманструе апошнія дасягнення навукі і тэхнікі, відэа-бронхаскапічную сістэму з аўтафлюарасцэнцыяй, якая дазваляе адразу выявіць злаякасную пухліну яшчэ на пачатковых фазах яе развіцця, святло-блакітнага лазера і відэапрацэсар. І вось на экране картинка з якасцю, як у лічбавым тэлевізары. Працэдура абследавання займае некалькі хвілін. Ранее использовалась фиброволоконная оптика, но качество изображения гораздо ниже. Данная система позволяет более глубже рассматривать очаги повреждения. Ну, конечно, возможность есть широкой демонстрации материала для студентов, врачей-стажеров, для коллегиального решения вопросов. Вось гэта відэаэндаскапічная сістэма прэміум-класа дазваляе праводзіць якасныя даследаванні стрававальнага тракту і адразу атрымліваць выдатныя клінічныя вынікі. Для выканання лячэбных і аператыўных эндаскапічных маніпуляцый устаноўлены навейшыя арганаплазменныя коагулятары. Важна тое, што новае абсталяванне дазваляе праводзіць гэтыя маніпуляцыі амбулаторна. Пацыенту не трэба знаходзіцца на стацыянарным аперацыйным лячэнні, што дае выгоду як пациенту, так и бюджету. Если в среднем лечение бы стоило где-то порядка 20 миллионов белорусских рублей, то оно обходится где-то 400-500 тысяч. Это дает нам возможность вот это оборудование, которое приобретено, окупить в течение 2-3 лет. Мы значительно улучшаем качество жизни наших пациентов. То есть те ресурсы, которые государство направило на решение вот этих серьезных проблем, они использованы очень эффективно и имеют хороший результат. Набыццё такога абсталявання дазваляе сёння эндаскапічнаму аддзяленню мець самую полную базу оснащения. На сегодняшний день наша лучевая терапия на действительно очень высоком уровне современном оказывается нашим пациентам. И нам, конечно, очень бы хотелось то же самое подтянуть с хирургической службой. Для этого осталось совсем немного. Наш корпус практически готов, и я очень надеюсь в том, что в этом году мы обязательно переедем туда в самое ближайшее время. У практыцы анкалагічнага дыспансеру навучаць сваіх спецыялістаў рабоце на інавацыйным абсталяванні яшчэ да яго паступлення ў клініку. Як вынік, медыцынскія апараты не прастойваюць, а пацыенты адразу атрымліваюць дапамогу высокакласных урачоў. Святлана Макаева, Дмітрий Котаў, навіны Віцебск. Будынак раённай пракуратуры сёння адкрылі ў Лёзні. Ён пабудаваны ў рэкордна кароткі тэрмін, усяго за 5 месяцаў. На ўзвядзенне затрачаны 4 мільярды рублёў. Гэта сродкі рэспубліканскага бюджэту. Дагэтуль лёзнінскія пракуроры займалі аднапавярховы будынак яшчэ пасля ваеннай забудовы з пячным ацяпленнем. Цяпер для работы ведомства створаны самыя камфортныя умовы. Ва ўрачыстай цырымоніі адкрыцця прыняў удзел генеральны пракурор Беларусі Александр Канюк. Ён азначыў, што цяпер пракуроры Лёзніншчыны павінны працаваць еще больше эффективно. Наверное, нет ни одного другого в нашей стране органа, который настолько был кардинально оптимизирован, как Генеральная прокуратура, как вообще прокуратура республики, потому что у нас произошли существеннейшие организационные
трансформации. Вот, учитывая, что активный этап реформации прокуратуры заканчивается, то, что вот сейчас мы укрепляем материально-техническую базу, это самый главный на сегодня самый главный момент. Будынак Лёзнінскай районной прокуратуры завяршае працэс мадэрнізацыі аналагічных устаноў на тэрыторыі Віцебскай вобласці. Пабудова стала апошняй, пабудаванай з нуля. Зараз вядзецца маштабны рамонт раённай пракуратуры ў Сянно. У школьнікаў і студэнтаў навучальны год ужо прайшоў свой экватар. А вось у вайскоўцаў ён толькі пачынаецца. У 7-й асобнай спецыяльнай міліцэйскай брыгадзе ўнутраных войскаў дадзены старт з чарговаму этапу баявой падрыхтоўкі. Падрабязнасці ў рэпартажы Сергея Мисурагина. Студзень – традыцыйны час, калі ў военнослужащых унутраных войскаў пачынаецца першы перыяд навучання новабранцаў. Сёлета асабовы састаў часці папоўнілі больш за 150 прызыўнікоў. Усе яны прайшлі жорсткі адбор, каб трапіць у элітнае падраздзяленне. Але гэта толькі першы крок, каб стаць сапраўднымі вартавымі правапарадку. Цяпер юнакам прыйдзецца асвойваць азы баявой і тактычнай падрыхтоўкі. І ў гэтай справе дробязяў не бывае. Таму не выпадкова, што першы комплексны занятак быў прысвечаны правілам бяспекі. Сёння ў вайсковай частцы заняткі праходзілі на 10 вучэбных месцах. Галоўная тэма – тэхніка бяспекі, пачынаючы ад валодання агнястрэльнай зброяй і нават да дзеянняў у машынным парку ці сталоўцы. Основная цель этих занятий – напомнить военнослужащим основные правила обращения с оружием, как они должны выполнять задачи боевой службы различных предназначений с одной только целью, чтобы военнослужащий не получил травму, увечья и вернулся живым, здоровым домой, а задача выполнена, только на оценку «отлично». Каб пазбегнуць надзвычайных сітуацый падчас выканання баявых заданняў, вопытныя камандзіры мадэліруюць падобныя сітуацыі і паказваюць, як трэба дзейнічаць у гэтай абстаноўцы. Осмотрено. После этого военнослужащий отпускает затворную раму, делает контрольный спуск, ставит на предохранитель, пристегивает магазин. Як паказвае практыка, да занятку па правілах бяспекі салдаты адносяцца вельмі адказна. Новабранцы разумеюць, што без гэтага нельга якасна несці службу і выконваць задачы, якія ставяць перад бойцамі унутраных войскаў. Научились обращению со спецсредствами, это само собой. Общая физическая подготовка, конечно же, растет и улучшается. Улучшаем свои результаты по физической подготовке. Ну, и что сказать? Ну, даже теоретические знания и знания статей тех же обязательно. Тоже вот подтягиваем, учим. Эти занятия довольно-таки интересные, так как они служат для нашей же безопасности, чтобы мы правильно все делали и тем самым не носили себе вред и окружающим. Напрыканцы дня па выніках комплексных заняткаў усе военнослужачыя павінны здаць залік на прадмет ведаў асноўных правілаў бяспекі. Сергей Мисурагин, Кирилл Кайсберг, навіны Віцебск. Дзіцячая бяспека. Дзяржаўтаінспекцыя сёння распачынае рэспубліканскую прафілактычную акцыю «Бяспека дзяцей. Прыярытэт для дарослых». Яна пройдзе да 23 студзеня. У рамках акцыі вартавыя дарог правядуць спецыялізаваныя рэйды па выкананні правілаў перавозкі дзяцей як у легкавых аўтамабілях, так і ў дзіцячых школьных аўтобусах. Інспектары ДАІ арганізуюць заняткі ў дзіцячых дашкольных установах і школах. І дарослым падчас сустрэч на прадпрыемствах нагадаюць пра правілы дарожнага руху. У меня папа когда мы переходим дорогу, мы с папой на зеленый цвет приходим и садимся в машину, и мы сочтемся нулями. Если будут сидеть и знать правила, то будет безопасно. Госавтоинспекция все свои силы направляет на то, чтобы предупредить дорожно-транспортные происшествия с участием маленьких детей. И в первую очередь обращаемся к родителям, конечно же, быть предельно внимательными и осторожными при переходе проезжей части улиц, строго соблюдать правила перехода дороги и не забывать о том, что с 15 января этого года вступает в силу правила о необходимости использования детского автомобильного кресла. У 2014 годзе на дарогах Віцебскай вобласці зарэгістравана 36 дарожна-транспартных здарэнняў з удзелам дзяцей, у якіх 4 непаўналетніх загінулі, 35 атрымалі траўмы рознай ступені цяжкасці. Сярод гэтых аварый амаль палова наезды на дзяцей-пешаходаў. У 16 здарэннях пацярпелі дзеці-пасажыры. 5 адбыліся з удзелам маленькіх веласіпедыстаў. А выпуск навін на гэтым завершаны. Я з вамі развітваюся. Бывайце здаровы!